Добрага дня. Сёння 23 траўня. Прайшло, получается, где-то каля 2 месяцаў з таго моманту, як запісваўся ролік з міліцыянтамі. Ось, как бы зараз часу зашмат, поэтому зраблю гэты ролік зараз і за это самое запампую на YouTube зараз. Значит, гэты ролік, які вы пабачыце, ён будзе кароткі. І другі ролік будзе поўны. Вот. Значит, гэты ролік кароткі. Не буду записывать полностью весь, запишу коротенько, толькі канчатковы вынік, як мы развітаемся. Зразумела, што з першага моманту пачынаеш грубіць міліцыянтам в тым плане, што яны адносяцца да любога кіроўца на аўтамабілі без павагі. Чаму яны адносяцца да любога кіроўцы на аўтамабілі без павагі? Гэта таму, што нададзена ім улада. Яны лічаць, што змахнулі жезлам і поэтому і все павінны ім павінавацца. А ёсць, канешне, і адэкватныя міліцыянты, якія разумеюць, што як бы іхнія дзеянні наводзяць на тое, што людзі дрэнна ставяцца да них і, скажем так, ведуць сябе больш лаяльна. Вось. Ну, у дадзеным моманце, я скажу адразу, я патраціў каля адной гадзіны для того, каб з імі пазмагацца. Ну, не стаў я не пісаць ні заявы, ні што-небудзь іншае на міліцыянтаў, так як, скажем, вырашылася сітуацыя проста, как так сказать, вуснае папярэджанне аб тым, што тэхагляд трэба прайсці, якога не было. Вот. Ну, большасці народу зразумела, што калі б была магчымасць прахадзіць тэхагляд і не плаціць вось гэты дарожны пабор, то людзі бы з задавальненнем прахадзілі тэхагляд, получали б допуск на рух автомобилей по автодорогам, тихо, спокойно б ездили, і все было б цудоўна і выдатна. Ну, так як у нас дзяржава, скажем так, спажывец грошаў ад народных грошаў, імкнецца сцягнуць ад звычайных людзей як мага болей, поэтому ввели дорожный побор гэты. Ось так. Ну, глядзіце ролік. Ролік на вялікую версію, на полную версію будзе в описании. В принципе, все. Всего найлепшага. Да. Андрей Викторович. Алексей Викторович. Ой, прошу прощения. Ну, нічога жахаснага, як толькі не абзываюць. Вы с нарушением, допустим, согласны? Что техосмотр? Ну, я ж вам заявил, что я згоден на Нет, этот самый такой. Согласны? Ну, конечно. Ну, я проверял по базе, у вас в течение года правонарушений за технический осмотр не было. Ну. Поэтому вам выношу устное замечание. И впредь себя, пожалуйста, так не ведите. Договорились? Дамовіліся. Дайте паціснуць вам руку. До свидания. Я вам сумленно могу сказать, что таких инспекторов, как вы, раз три и обчелся. А вы меня хотели уволить. Если стали президентом. Калі стану президентом, будете этим самым министром, не ведаю. Ну, як Ну, мінімум так замміністра унутраных спраў. Ну, пакуль што кандыдатур няма, так што разлічвайце. До свидания. Всяго До свидания. найлепшага. Так, ну ось, спадары. Значит, Мы бачым лаяльнасць інспектара, в прынцыпе, за што мы яго будзем дзякаваць, да? Вось. Конечно, будуць каментарыі такога типа, як «вуснага папярэджання не бывае», там еще штосьці. Я, конечно, згоден з усім гэтым, то, што вуснага папярэджання не бывае, да? Вось. О, што яшчэ сказаць на гэты конт? Хутчэй за ўсё, што просто інспектор тут стаіць не для того, каб выпісаць, как это, протокол просто там ці, как его, постанову по минимуму, потому что зразумела, что я буду настойваць, что это мінімальнае пакаранне, то есть просто папярэджанне. Вот. На гэтым мы будем з ім спрачацца. Ось так. Ну і мы сутыкаемся з тым, что застаемся з тым, что просто проверили и нас, грубо кажучы, отпускают. В принципе, чым і парушаюць. Ну, выкажем падзяку інспектару за то, што не прыцягвае да адміністратыўнай адказнасці. Ну і дзяржаве выказваем не падзяку, свае фе за то, што у нас ёсць законы, якія не дазваляюць звычайнаму грамадзяніну рухацца без парушэнняў, просто праходзячы тэхагляд, і не аплочваць гэты дзікі падатак. В прынцыпе, змагались мы з інспектарам, таму што падатак трэба аплочваць, а падатак ідзе невядома куды. Ну, гэта праблема Беларусі. Всех кіроўцаў Беларусі, скажем так. Ну, усяго найлепшага.